Сейчас нашим замечательным артистам, прекрасному ансамблю актеров этого замечательного театра скажет заключительное слово заслуженный деятель культуры Республики Беларусь, режиссер Валентин Иванович Ермолович. Паважанае спадарства, віншую вас са святам Міжнароднага тэатра. Сёння ўся краіна адзначае, увесь свет адзначае гэта свята. І вельмі прыемна, што ў такім цудоўным палац культуры таксама адбылося свята беларускага тэатра. І вот мы параіліся з журы, якое прысутнічала тут, і рашылі павіншаваць даны калектыў з прысваеннем звання народнага тэатра. І пажадаем ім, каб яны надалей трымалі курс на майстэрства, удасканальваць яго, таму што яны толькі, это все, як вы бачыце, маладыя, ім яшчэ працаваць і працаваць, і мы спадзяёмся, што іх шмат энергіі, шмат такой здольнасці, і яны, мы ўпэўнены, дасягнуць высокіх вышынь тэатральнага мастацтва. Пажадаем ім поспехаў у добры час.